Першая кніга цароў, раздзел 28. А ў тыя дні сталася, што сабралі філістынцы дружыны свае, каб падрыхтаваць іх да вайны супраць Ізраэля. І Ахіс сказаў Давіду: ведай цяпер, што ты пойдзеш са мною ў лагер, ты і людзі твае. І сказаў Давід Ахісу: таму і ты даведаешся, што будзе рабіць паслугач твой. І Ахіс сказаў Давіду: таму стаўлю я цябе ахоўнікам галавы маёй на ўсе дні. А Самуэль памёр, і плакаў па ім увесь Ізраэль, і пахавалі яго ў горадзе яго, у раме. І Саул прагнаў варажбітоў і чараўнікоў з краіны. І філістынцы сабраліся і прыйшлі і сталі лагерам у Сунаме. А Саул таксама сабраў увесь Ізраэль і расклаўся лагерам у Гальбоа. І паглядзеў Саул на лагер філістынцаў і спалохаўся, і надта задрыжэла ў ім сэрца. І пытаўся ён у Господа, і ён яму не адказаў ані пра сон, ані праз Урым, ані праз прарокаў. І сказаў Саул паслугачам сваім: пашукайце мне жанчыну, якая выклікае духаў, і я пайду да яе і запытаюся праз яе. І паведамілі яму паслугачы яго: ёсць жанчына, якая выклікае духі, у Эндоры. І змяніў Саул адзенне сваё, і апрануўся ў іншае адзенне, і пайшоў сам, а разам з ім двое мужчын. І прыйшлі яны да той жанчыны ноччу, і кажа ёй Саул: паваражы мне і выкліч мне таго, каго я табе скажу. І жанчына кажа яму: вось ты ведаеш, што зрабіў Саул, і як ён выгнаў варажбітоў і чараўнікоў з краіны. Дык чаму цікуеш ты на маё жыццё, каб забіць мяне? І Саул прысягнуў ёй Господам, кажучы: жыве Господ, бо не будзе табе нічога благога з-за гэтай справы. І запыталася ў яго жанчына: каго выклікаць табе? Ён сказаў: выкліч мне Самуэля. Калі жанчына ўбачыла Самуэля, усклікнула моцным голасам і сказала Саулу: чаму ты мяне падмануў, бо ты Саул? І сказаў ёй цар: не бойся, што ты бачыш? І жанчына кажа Саулу: бачу чалавека Божага, што выходзіць з зямлі. І ён сказаў ёй: як ён выглядае? Сказала яна: стары чалавек выходзіць, і апрануты ён у плашч. Зразумеў Саул, што гэта Самуэль, і упаў перад ім тварам сваім да зямлі і пакланіўся. А Самуэль сказаў Саулу: чаму ты не даеш мне супакою і турбуеш мяне? І Саул сказаў: я знаходжуся ў вялікім горы, бо філістынцы ваююць супраць мяне, і Бог адступіўся ад мяне і не жадае слухаць мяне, ані праз прарокаў, ані праз сон. Дык я паклікаў цябе, каб ты навучыў мяне, што я маю рабіць. І кажа Самуэль: навошта ты пытаешся ў мяне, калі Господ адступіўся ад цябе і стаўся ворагам тваім? Бо зрабіў Господ так, як казаў праз мяне. І ён забраў царства з рукі тваёй і аддаў яго блізкаму твайму, Давіду, бо ты не слухаў голас Господа і не споўніў лютага гневу яго у адносінах да Амаліка. Таму ты церпіш тое, што ўчыніў табе Господ сёння. І аддасць Господ таксама Ізраэль разам з табою ў рукі філістынцаў. Заўтра ж ты і сыны твае будзеце са мною, але і лагер Ізраэля аддасць Господ у рукі філістынцаў. І адразу ж Саул упаў усім целам на зямлю, бо ахапіў яго жах з-за слоў Самуэля, і пакінула яго сіла, бо не еў ён хлеба ўвесь дзень той і ўсю тою ноч. І падышла тая жанчына да Саула і ўбачыла, што ён надта перапалоханы, і сказала яму: вось паслугачка твая паслухала размову тваю і паклала душу сваю ў руку тваю, і паслухалася загаду твайго, які ты мне даў. Дык цяпер і ты паслухай голасу паслугачкі сваёй, каб я паклала перад табою лусту хлеба, і каб ты, з'еўшы яе, паздаравеў і змог выбрацца ў дарогу. Ён адмовіўся і казаў: не буду есці. А паслугачы яго і жанчына тая упрошвалі яго, і ён нарэшце, паслухаўшы слоў іх, падняўся з зямлі і сеў на ложку.
Жанчына ж тая мела кормнае цяля ў доме, і яна паспяшалася і зарэзала яго, і, узяўшы муку, яна расчыніла яе і напякла праснакоў. І палажыла ўсё гэта перад Саўлам і перад паслугачамі яго. Калі яны пад'елі, яны сабраліся і адышлі ў тую ж самую ноч.